Навіны дня па-беларуску і без цэнзуры. У гэты суботні вечар з вами Вольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў. Мы дождемся перемен. Жыве Беларусь. Яго душаць, а ён гучыць. Голас народа амаль нечутны. Таму мы сваімі сродкамі вось гэты голас падаем. Содеянным раскаиваюсь. Я искренне раскаиваюсь за то, что причинил вред этому памятнику. Як выбіваюць гэткія прызнанні на камеру. Мы боремся, каждый, кто как может. Зрабілі, як рабіў Ціхановскі. Только вместе мы сможем построить страну для жизни. Беларусы аддаюць свае галасы і патрабуюць перамоваў ды мірнага развязання палітычнага крызісу. Платформу «Голас», дзе выказваюцца грамадзяне, спрабуе заблакаваць Міністэрства інфармацыі. Ці атрымаецца задушыць голас народу, высвятляў Ярослаў Сцешак. Одна беларуская сім-карта, одна СМС-ка, один голас. Галоўнае пытанне, ці патрабуе грамадзянін Беларусі мірнага вырашэння крызісу шляхам перамоваў пры міжнародным пасярэдніцтве. Большасць апытаных Белсатам Менчукоў ужо ў курсе і прагаласавалі. Я так понимаю, это система «Голос», наверное, через нее будет проводиться голосование. Я ее поддерживаю полностью, и все мои родственники тоже поддерживают, поэтому живе Беларусь. Пора бы уже немножко завершить этот кризис, потому что в стране не очень весело у нас сейчас творится на данный момент. Цены растут, все поднимается, топливо и все такое прочее. И да, я поддерживаю, чтобы встретились и порешали все эти вопросы. Платформа «Голас» абароненая, яе нельга падрабіць, сістэме давяраюць па ўсім свеце, у тым ліку АБСЕ, міжнародныя і праваабарончыя арганізацыі. Хаця адразу пасля запуску галасавання пра мірныя перамовы ў Беларусі сайт запаволіўся, так шмат было ахвотных, кажа Ганна Красулина. Сейчас идет вторая волна, когда мы должны с вами подключить всех тех, кто еще не проголосовал. Агульнанацыянальнае галасаванне запустила каманда Святланы Ціхановскай, удзельніцы прэзідэнцкіх выбараў, якую ў Еўразвязе і Паўночнай Амерыцы лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народа. Чыноўнікі, верныя Александру Лукашэнку, адказалі на запуск галасавання блакадай сайту «Голас» і частковым абмежаваннем працы інтэрнэту. Але блакаду можна абысці функцыяй VPN або скарыстацца вайберам ці тэлеграмам на мобильнику. У нас люди подкованные, они знают, как обойти все эти блокировки, помогут бабушкам, дедушкам, мамам, папам, соседям. И, к сожалению, так долго живя в этой стране, мы научились обходить все те препятствия, которые нам чинит государство. Як паведаміла Ганна Красулина, на дзяржаўных прадпрыемствах працаўнікам пагражаюць рэпрэсіямі, калі хтосьці прагаласуе за мірныя перамовы. Если вы проголосовали с Телеграма или с Вайбера, вы в своем телефоне можете легко удалить историю чата, и никто ничего не найдет. Так что это абсолютно безопасно голосовать. И пожалуйста, обязательно это сделайте. А чиновники, идеологические работники, пусть бегают. Дык навошта трэба гэтае галасаванне праз інтэрнэт? Можа ахопіць круглага стала, пра які казаў Александр Лукашенко, наведваючы палітвязняў у следчым ізалятары КДБ. У дзяржаве, якую захапіла арганізаваная злачынная групоўка, голас народа амаль нечутны. Таму мы сваімі сродкамі вось гэты голас падаем. І зараз гэтае галасаванне на голасе, на платформе «Голас» за прапанову Святланы Ціхановскай, гэта яшчэ адзін крок да таго, каб паказаць, што нас шмат. Як кажуць арганізатары, мэтаў некалькі. Беларусы пакажуць самім сабе, што прыхільнікаў сапраўдных мірных перамоваў больш, чым прыхільнікаў Лукашэнкі. Тое самае пабачаць і ягоныя службоўцы і задумаюцца, ці варта выконваць злачынныя загады. Вынікі народнага галасавання пабачыць і міжнародная супольнасць, Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў, АБСЕ і краіны-суседзі. Лукашэнку можна толькі прымусіць да перамоваў. Гэты прымус будзе
толькі тады эфектыўным, калі гэта будзе міжнародны ціск звонку і калі гэта будзе ціск з грамадзянскай супольнасці. Гэта не проста апытанне, гэта грамадзянскае дзеянне кожнага беларуса, кажа Владимир Мацкевич. Пры гэтым галасаванне самая мінімальная і самая бяспечная форма супраціву дыктатуры. Ярослав Стешык, Белсат. Меліся выпусціць, але яшчэ на цэлыя 3 месяцы працягнулі арышт праваабаронцы Марфы Рабковай. А журналісту Дзянісу Івашыну выставілі абвінавачанне за нібыта ўмяшанне ў дзейнасць сілавікоў. Крымінальны пераслед звязаны з ягоным артыкулам пра былых украінскіх беркутаўцаў, якія расстрэльвалі Майдан, а цяпер працуюць у беларускім АМАПе. Меркуючи з того, что криминальная справа у нас узбуджается только с заявы потерпелого, мы можем так мерковать, что это праз заяву одного з галоўных герояў артыкула Дениса. Денис бадзёры, як казаў адвакат, што ён абсалютна ўпэўнены ў сваёй невінаватасці, таму яму няма сэнсу супрацоўнічаць з следствам, нешта казаць, нешта тлумачыць. Ён увогуле напісаў скаргу, па-першае, на незаконнае затрыманне і другое скаргу на незаконны крымінальны пераслед. Канешне, чалавек, якому няма чаго хаваць, які артыкулы свае піша на падставе крыніцу інфармацыі з адкрытых, не можа лічыць сябе вінаватым і апраўдвацца ў тым, што ён робіць. Гарадзенскага журналіста-расследавальніка Дзяніса Івашына затрымалі 12 сакавіка. Сілавікі ўчынілі ператрус у яго дома, а таксама у бацькоў і бабулі журналіста. Дзяніс Івашын супрацоўнічае з газетаю «Новы час» і беларускую службу сайту «Інформнапалм». Затрымліваюць, збіваюць, а пасля патрабуюць раскаяння. А запісаныя відэа публікуюць. Адкуль узнікла гэткая практыка ў сілавікоў? І што пра гэта думаюць беларусы? Высвятляла Анастасія Русецкая. Признаю свою ошибку. Комментарий оставил под влиянием деструктивных взглядов. Відэа з гэткімі прызнаннямі ды пакаяннямі затрыманых сілавыя структуры Беларусі публікуюць рэгулярна. Раскаиваюсь. По моему мнению, протестное движение поддерживает очень большая часть IT-сообщества только потому, что у них все очень-очень-очень хорошо, и они просто жиру бесятся. Сейчас я осознаю, что различные протестные движения наносят вред нашей Республике Беларусь, и свою деятельность обязуюсь прекратить. Гэтая практыка для нашай краіны не навіна. Пакаянні бралі яшчэ з часоў былога міністра ўнутраных справаў Ігора Шуневіча. У 2018-м сілавікі прымусілі падлетка прасіць прабачэння на камеру за поху скульптуры гарадавога каля міністэрства ўнутраных справаў. Я искренне раскаиваюсь за то, что причинил вред этому памятнику сотрудникам милиции. Паводле нашага суразмоўцы, такі метад беларускія сілавікі перанялі ў Чачэніі, дзе асобаў з непажаданымі для ўладаў паводзінамі змушаюць перад імі каяцца. Цель унизить человека и показать всем, что они еще сила, они еще могут. Ну, опять же, однако все и каждый понимает, что люди, которые туда попали и подверглись психологическим и физическим пыткам, говорят это под принуждение. Летась у лістападзе Міністэрства ўнутраных справаў выклала ролік з ператрусам у актывіста Мікалая Дзядка ды ягонымі прызнаннямі. Супраць Мікалая распачалі крымінальную справу за арганізацыю і рыхтаванне дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Паводле адваката перад запісам на камеру блогера катавалі. Чему призывается? Призывается свержению режима, к борьбе с правоохранительными органами. В том, что я сделал, я раскаиваюсь, и больше так делать не буду. А як да гэткіх відэа з прызнаннямі ставяцца беларусы? Я не верю этому, но мы все это видим, но понимаем, что, скорее всего, людям угрожают, и под страхом люди будут говорить все что угодно, но чтобы их не наказывали. Я думаю, когда будешь в той ситуации, будешь говорить все то, что тебе напишут. У них нет выбора, я так думаю. Если неплохо себя ведут, попросят прощения, наверное. Кожнае псіхалагічнае або фізічнае ўздзеянне, катаванне – гэта парушэнне закону, нагадваюць праваабаронцы. Злачынствы ж супраць бяспекі чалавецтва паводле заканадаўства Беларусі не маюць тэрміну даўнасці. Анастасія Русецкая, Белсат.
У надзвычай неспрыяльных для польскай меншасці умовах адбыўся з'езд Саюза палякаў Беларусі. Анжэліку Борас пераабралі кіраўніцу арганізацыі. 10-й з'езд адначасова прайшоў на 4 пляцоўках у Мінску, Горадні, Лідзе і Ваўкавыску. З'езд адбываўся такіх непрыхільных для нас умовах, калі адбываюцца кантролі ў нашых пракуратуры, ў нашых школах, калі затрымліваюцца сябры Саюза палякаў. Гэта таксама высылка дыпламатаў. Гэта ўсё як бы укладваецца ў адну такую антыпольскую рыторыку проста. Вось есть вораг і, конечно, хто за гэта ўсё адкажа? Вось адкажуць палякі. Вельмі жаль, что улады так ставятся до наших конституционных правов, что за каждую школу, за каждую классу в этой школе, где бы мы хотели, каб выкладалася польская мова, трэба змагацца. На жаль, беларускі рэжым традыцыйна разглядае польскую нацыянальную меншасць як закладнікаў. Вось. І тыя дзеянні, якія былі прадпрыняты, маю на ўвазе перш за ўсё крымінальны пераслед дырэктаркі школы польскай па абсалютна надуманым прычынам. Вось. Гэта толькі чарговы раз падкрэслівае, што на Беларусі не дзейнічае права нармальна. Якія умовы, такія вяселле. Палітвязень Іван Андрушойц і ягоная дзяўчына Сафія пабраліся шлюбам за кратамі. Дзякуючы гэтаму яны пабачыліся ўпершыню за амаль 5 месяцаў. Падрабязней мае калегі. Вот, я хочу просить твоей руки, ты готова выйти за меня? Вот, если прям вот в тему будет. Прапанову рукі і сэрца сваёй абраніцы Іван Андрушойц зрабіў у лістах з турмы. Романтычныя думкі пра такую значную падзею для Сафіі не спраўдзіліся, але на прапанову адказала згодаю без ваганняў. Іван і Сафія ажаніліся за кратамі у СІЗА на вуліцы Валадарскага, дзе мужчына цяпер чакае суда. Нет, ни в коем разе я не боялась. Это не стыдно, это не страшно. Это даже скорее какая-то гордость больше. То есть вот политический заключенный, вот я за него выхожу замуж, и прям там. Івана Андрушойца вінавацяць паводле 342 і 349 артыкулаў Крымінальнага кодексу. Яго затрымалі 5 лістапада паводле падазрэння ва ўзломе камп'ютарнай сістэмы Менгарвыканкаму. У кватэру прыйшлі з піратрусам, зламалі дзверы, забралі тэхніку і банкаўскія карты. Пазней дадалі абвінавачанні ў арганізацыі і рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Сябры падтрымліваюць ягоную жонку і кажуць пра невінаватасць палітвязня. В каждом письме Ваня пишет, Ваня переживает за Софью, он просит, чтобы мы там ее не оставляли, чтобы мы ей помогали, чтобы мы там вместе чаще встречались, потому что, конечно, ей тяжело, она осталась, по сути, одна. Я его знаю давно, и живем в одном дворе, и, грубо выражаясь, рука об руку, плечо об плечо. То есть, я считаю, что нет, это не тот человек, который мог организовать массовые беспорядки, кого-то внедрить в них и таким образом дестабилизировать обстановку в стране. Нет, это не тот человек. Шлюбная цырымонія за кратамі доўжылася лічаныя хвіліны, але з нагоды ўрачыстасці ў гэты ж дзень Андрушойцам дазволілі спатканне на гадзіну і праз шкло. Першае за амаль 5 месяцаў. Это достаточно тяжело чисто на психологическом уровне. То есть мне было даже тяжело его видеть. То есть мы с ним 4 месяца не были, не виделись, вообще никак не пересекались. И мне было тяжело просто с ним находиться в одном помещении даже. То есть, это была какая-то злость, какая-то чувство несправедливости, потому что человека забрали просто так. Просто потому что, так захотелось кому-то. Паводле выстаўленых абвінавачанняў палітвязню Івану Андрушойцу пагражае ад 2 до 7 гадоў зняволення. Якой можа быць акцыя ў падтрыманні Сяргея Ціханаўскага? Вядома ж, у стылі блогера краіны для жыцця. Беларусы Вільні запусцілі адкрыты мікрафон, казалі тое, што баяліся ці не маглі сказаць у Беларусі. Сергей Тихановский один из тех, кто побудил меня активно заняться политической деятельностью. Он вселил в меня надежду и веру в перемены. Потому что
Это первый человек за последние 20 лет, который действительно начал работать в регионах, по-настоящему работать. Я пришла, конечно, и потому что здесь наш новоизбранный президент. Меня депортировали, меня выгнали с моей родины, с моей страны. Любого бы сегодня бы назвали имя, и я бы пришла. Также мой муж находится в такой же истории. Гэта не толькі цяпер выйсці да людзей. Гэта кожны дзень важна рабіць нешта, што будзе прасоўваць нас наперад да дэмакратыі, да вольных выбараў, да таго, што ачышчае сумленне. І не проста таму, што сёння Ціхановскі маладзец, але просто тому, что треба робить нечто каждый день. Каждые выходные напоминаем хотя бы об одном из политзаключенных. Мы не прекращаем это делать никогда, но вот такие вот яркие, когда приходит много людей, это еще раз напоминание о том, что они там, они сидят, они страдают за вас. И это призыв к действию, что не надо их оставлять. Боритесь, люди. На гэтым завяршаецца аб'ектыў і распачынаюцца навіны, падобныя да жартаў, і жарты, падобныя да навінаў. Вечаровы шпіль пакажа затрыманне маці Колі і прызнанне дэпутата Палаты прадстаўнікоў. Не прапусціце. А я на гэтым развітваюся. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе.